Ну, гэта было першую нашу тады паездку еўрапейскую агулам, такім я пра это сябрам, падаецца, усім блізкім расказваў, раскажу вам. Аўтобусны тур, дзе экспрэсам ты стартуеш з Мінска, начны пераезд, там едзеш да Польшы, дакуль можаш даехаць аўтобусам, вот это ўсё. Прыязджаем днём у Берлін, па Берліну ходзім па зоапарку, трошкі там гуляем, тусім, і вечарам едзем начным пераездам у Амстэрдам. Мне запомнілася, што нас адразу, конечно, павялі па Red Lights паказаць. Гэта было вельмі рана, і па маіх адчуваннях было шмат смецця, таму што яшчэ не пачалі там вот ездзіць прыбіраць машыны, такі там 6-7 раніцы. Вось мы прайшліся па Red Lights, там ёсць нейкі помнік жанчыны з груддзю, вот, што трэба было памацаць. Мы схадзілі ў музей секса, который тут же на куце, і паехалі ўжо абедам у Брюссель. Это быў мой першы прыезд у Амстэрдам. І адзіны, фактычна, да пераезду сюды, амаль 4 гады таму. Я тады яшчэ запомніў, што мяне ўразілі вельмі там нейкія 2, 3, 4, там колькі-то павярховыя паркоўкі ля вакзала для ровараў, натуральна, вось нідзе яны тут і былі. І мы якраз зараз і паглядзім, куды яны падзеліся, таму што ровараў там менш не стала, ровараў стала яшчэ больш. Па дароге з машынамі ты можаш хадзіць, тут даволі павольны рух, і там па ўсяму Амстэрдаму амаль там 30 кіламетраў абмежавання, апроч некалькіх такіх вялікіх дарог. І машыны тебе не саб'е, але на ровары лёгка можаш пад'ехаць. У 70-х нешта такое, былі тут вялікія разборкі, калі цэнтр хацелі будаваць якраз пашыраць і рабіць больш аўтамабільным нейкія дарогі. І тут былі натуральна там пратэсты проста вулічныя, ледзьве не з барыкадамі, дзе адстаивалі, там змагаліся за сваю цэнтральную частку, каб там не будавалі нічога. Таму па выніку тут вельмі мала такіх вот нейкіх пра аўтамабільных дарогаў, праездаў, тунэляў. Тут няма сэнсу просто табе ездзіць на машыне, таму што ты будзеш вельмі павольна ехаць, вельмі штучна завужаныя дарогі, у цябе заўсёды адна паласа ў большасці выпадкаў будзе. І ты просто неэфектыўна перамяшчаешся. Часцей за ўсё там на працу і агулам там усюды я буду на ровары ездзіць. Вось гэта мы якраз пад вадой, пад каналамі. Нідерланды як там гарадзенская вобласць прыкладна. Да, пры этом людзей жыве нашмат больш, чым у Беларусі. І, в прынцыпе, у Нідерландах няма месцаў, дзе ты будзеш недзе, дзе там няма людзей ці няма побач якіх-небудзь там пабудоваў. То бок нават могуць быць нейкія там палі невялікія лясы, але это вельмі такія ўчасткі невялікія, трэба яшчэ знайсці. У Амстэрдаме яшчэ, канешне, да, будзе больш экспатаў, не будзе, ёсць. І ты, в прынцыпе, можаш у Амстэрдаме жыць усё жыццё і не карыстацца, фактычна, галандскай мовай. Просто па змоўчанню амаль усе, не ўсе, але амаль усе размаўляюць па-англійску даволі добра. І асабліва там у цэнтральнай усёй частцы, калі ты проста зойдзеш у якую там кафе, рэстаранчык, то з сабой па змоўчанню будуць размаўляць менавіта па-англійску ў першую чаргу. Это спецыфіка такая Амстэрдама. У якім-небудзь Тилбургу, который адносна такі вялікі горад, але тым не менш, яны могуць па-англійску пагаварыць, больш за ўсё, з вялікай верагоднасцю яны нармальна з тобой пракамунікуюць. Але па змоўчанню якраз такі там ўсё-такі будзе Dutch speaking. Вось гэта частка такая, яна ўжо і проста і для мясцовых, там, дзе жывуць уже такі локалі, але пры этом яшчэ это блізка ад цэнтрала, і тут з тых, хто ходзіць, даволі шмат будзе турыстаў таксама. Але пры гэтым, умоўна, большасць людзей, которые там не большасць, а людзі, которые на ровары едуць, яны тут жывуць. Тут няма бакаў для смецця вялікіх там нейкіх, таму што ўсё даволі цесна. І канкрэтна ёсць там пэўныя дні, калі ты выстаўляеш канкрэтны від смецця. То бок там проста нейкае побытавае смецце, яны там забіраюць магчыма кожны дзень ці неяк так. А спецыфічныя віды смецця, як паперу ці нешта там габарытнае, ёсць пэўныя дні, калі табе трэба гэта выстаўляць і проста там праедзе машына забярэ. Але гэта характэрна якраз для гэтай часткі, дзе забудова нейкага там да 19 стагоддзя нават. Таму што тут проста няма інфраструктуры. Тое, што ўжо недзе там ад 1900 году, там якраз, дзе я раней жыў, дзе там зараз жыву, дзе яшчэ больш новае, там ужо па-іншаму працуе гэта, што ў цябе ёсць
просто падземныя вялікія кантэйнеры для смецця і вот такога не. Ну, надвор'е насамрэч даволі звычайнае, і агулам яно мне падабаецца больш, чым беларускае там, ці ашмянскае. Тут яно проста мякчэйшае, і агулам яно вельмі хутка, часта можа змяняцца цягам дня. Проста рэзка можа пайсці дождж і рэзка закончыцца. Гэта бейслайн. І тое, чаму вось вучышся даволі хутка пасля пераезду, вось эта аплікацыя, дзе табе паказваецца, што так, канкрэтна вось у гэтай частцы горада будзе зараз 15 хвілін залева, потым у цябе ёсць 20 хвілін, калі нічога не будзе, дзе ты можаш перамясціцца там куды-небудзь, потым ізноў залева. Ось. Але ну, зноўку, это не такое, што там кожны дзень трэба за гэтым сачыць, але вось як сёння, так вот зараз мы прыкінулі, што ў нас ёсць там колькі часу-то пашпацыраваць. Ну вот мы выходзім зараз з кольца 3 каналаў ужо, которые там абыходзяць цэнтры, вылучаюць некую там больш старую частку. І вось тут уже відаць навейшыя дамы, гэта таксама некая там 1900 год можа будзе, дзе ўжо не такія разнастайныя пад'езды, як там у гэтых будынках некая там 17-17 стагоддзя, а гэта вось такое даволі утылітарнае. І это ўсё такія дамы, яны ну, літарай О такой пабудаваны насамрэч, што это вот цэлы квартал, там блок такі, гэта дом, і ўнутры яго ну, па сутнасці, як там сад, такі нарэзаны на кавалачкі, то бок у кожнага там свой нейкі, як там палякі кажуць, огрудак. І туды пры гэтым нельга патрапіць ніяк звонку. Якраз такі туды толькі ўсё это прыватныя там кавалачкі, можна туды ўжо вруліваць. Па Амстэрдаму даволі шмат натыкана ў розных раёнах паркаў. І вось гэта там мой домашні парк, Вестер-парк называецца, тому што недалёка жыву. І ось, да, мы тут чаплі. Яны ў парках стандартна тусуюцца, і там і па горадзе, у мяне там каля дома таксама. Ну, это чапля. Не, ну яна, калі, кажется, калі дакалёбваешся, яна там будзе ўжо, ну вон там яшчэ адна. Ну, мне нейкі час я там ганяўся за імі, калі бегаў, ну, як бы, ну, ты дакалупаешся, яна ўсё-такі там паляціць. Ну, парку даволі шмат па ўсяму Амстэрдаму натыкана, там рознае памеру, і яно ўсё даволі такое зялёнае. Тут вот далей вот мой мікрараёнчык, ён такі больш новы трошкі ўжо. І такіх шмат даволі таксама па Амстэрдаму нарасло і нарастае яшчэ. Тут былі проста склады партовыя і там нейкія партовыя прычалы яшчэ там гадоў 20 назад. І проста сталі это джентрыфіцыраваць, насыпалі падмуркі, нарэзалі каналы, выкапалі. Кватэра тут каштуе так жа, як там і ў цэнтры. І тут ужо залежнасць якая там ці кватэра, як што яна. Ну, тут у меншай ступені это выглядае, но на тым участку асабліва добра відаць, дзе яны проста будавалі кожны пад'езд, каб ён быў там у розным стылі, трошкі, каб, хаця это адзін будынак. Ну і вось гэта якраз такі таксама. Гэта ж вот адна забудова, але кожны пад'езд там адрозніваюцца кватэры, то бок, што вот это першая шэрагу дамы, такія даволі вялікія сямейныя, ці вон там ззаду вось это кожны такі страйп, пад'езд там трошкі свой там па стылю. Мне было адкрыццё, што это даволі маленькі горад. І я, калі пераязджаў, я думаў, што я там нейкі мегаполіс пераязджаю. Насамрэч, Мінск нашмат большы. Сама нейкая такая больш-менш цэнтральная частка Амстэрдама навогул невялікая. Бок мы учора там да нейкай не самай ускраіны, але там даволі далёка адносна там ад цэнтра, там да мяне прагуляліся там за 30-40 хвілін, проста пешшу. Тут есть вот 3 каналы, которые по центру весь так обмежовывают. И вот это основные, как бы, такие магистрали. Ну, сегодня такие аўторак дзень будзе без голландцев, будут туристы в основном его плавать. Бо звычайных выходные такая передач штука, что есть там лодки свои шмат у кого, и просто, там, знаешь, пивчика, винчика, там келих, які чисто просекать, такие, как на лете сейчас ездить. Как раз то, что вот такий гедонизм, это нормально. Вот поучиться еще треба, причем про вот некие такие базовые штуки, знаешь, пятница, суббота, где вот першие поверхи, кто живут, просто выставить стульчики, каля увахода присесть и там чилить, выпивать, это такая довольно стандартная штука. На выходных был прайд на каналах,
І якраз от по гэтаму, якраз по Прінцграхту ідзе прайд асноўны, дзе там кожная лодка, свая паці, нейкая на кожнай лодкі, там лодкі клубаў, лодкі кампаній, там лодкі там арганізацый, умоўна, там лодка пажарных, лодка паліцэйскіх, вот мне вельмі падабаецца, там, знаеш, лодка з пажарнымі ідзе, там усе такія прайд танцуюць. А так тут мне падабаецца, асабліва пасля нейкіх там вялікіх святаў ёсць такое, дзе дзеці. Там цэлая лодка такая вялікая дзяцей, ну, знаеш, все ў жоўценькіх гэтых жылетах сядзяць, і яны там усе з сачкамі, там просто вот як мультики нейкія старыя савецкія у мяне такі вайпы, дзе там яны вылавліваюць там смецце. Ну, зараз вот яшчэ пасля прайда, насамрэч, некалькі дзён таму тут, ну, субота быў прайд, сёння ўторак, і літаральна, ну, калі гуляюць, то тут, ну, просто ўсе п'юць, усе тусуюць, оно ўсё засыпана там па выніку пад раніцу там смеццем, ты ходзіш там па бутэльках, але пры гэтым даволі хутка чысціць усё. Ну, вот это мы зараз подъезжаем до мяжы, это Прінцграхта. Вот это яшчэ такое, нейкае таксама нейкія 1900, напэўна, гады. Можа, нешта каля таго. Там удалей уже стаяць крывенькія, там некае 17-18 стагоддзя будзе. Я калі, ну, нейкі момант мы там пасля пераезду хадзілі, глядзелі якраз вот в самым цэнтры, напрыклад, дом і прыкідвалі, там вельмі блізка было умоўна там да офіса, напрыклад, мне. Але зноў, там уже тебе пачынае, ты прыкідваеш, што это стары дом, і оно, конечно, там антуражна, але, ну, як у любым старым доме, як бы он там не быў там дагледжаны, ўсё роўна. Ёсць моманты, што просто ён так, да, крывенькі, там твоя лесвіца, там нема там ліфта, калі яшчэ там які 3-4 паверх там, і па вузенькай такое, то як бы трэба кантраляваць, там не аб'ядацца. І тыя, хто тут менавіта жывуць, то як бы часцей за ўсё, то гэта ўжо там нейкі выбар, што ты хочаш менавіта тут жыць. Калі не хочаш, ты там прадасі за мільёны ты там халупу сратую крывенькую тут і купіш дом там, дзе ў вёсцы вялікія. Ну там нават не вёсцы, там у якім дзе ў прыгарадзе, который будзе вялікі. Так-то можна і ў домікі на вадзе жыць. Тут вот зараз, дзе мы плаваем, тут не так шмат такіх, тут гэтыя лодкі, яны проста стаяць як нейкія больш часовыя. Ну вон там зараз будзе нешта больш такое пастаяннае, дзе там людзі жывуць. А трошкі далей, на там вонкавых каналах, менш у цэнтры, там якраз больш дамоў на вадзе, там таксама як бы это леджыт штука, каб жыць. Ну да, зараз якраз праплываем. Ну это нормальная кватэра, ты можаш зняць ну, на пастаянку просто вот на мясцовым там сайт фунда, дзе ты шукаеш, ты можаш там адфільтраваць там ватэрхаус. Яны такія ж там па ўсяму, як звычайна, то бок там электрычнасць падведзена, вада, там нейкая каналізацыя ёсць. Я ў нейкі момант, я калі пераехаў, мне спачатку было такое: вау, вот бы там неяк на доме пажыць. Але я неяк там у госці пахадзіў, трошкі паглядзеў, ладно, это таксама нешта трошкі не маё. Таму што, ну, па сутнасці, это у цябе проста звычайна як дом, нейкі там у вёсцы за горадам, дзе просто дом як дом, дзе табе трэба нешта рабіць для яго. Я асобна магу яшчэ парэкламаваць для спешл экспірыенса, ну, можна на лодкі жыць, і ёсць вот хостэлы цэлыя на лодках. Адсюль у нас варыянцікі. Мы што можам? Там мы па каналах вот каталіся, праходзілі. Можна прайсціся яшчэ больш людны Red-Lights, напэўна, і завярнуць тады на який-небудзь стрітфуд. Гэта зона легальнай прастытуцыі. Ёсць некалькі раёнаў ў Амстэрдаме, дзе гэта афіцыйна працуе, дзе вось можна менавіта так вот адкрытым спосабам на вуліцы ў вакне рэкламаваць. Калі акно завешана, значыць прыём ідзе. Калі акно адвешана, там як бы тавар летом. І да, вось гэта адна з такіх зон. Ну, камера. Девочки не рады. Это якраз такі вельмі там акрэсленыя зоны ў горадзе, і ну, яны даволі кампактна. Вось гэта участка, там літаральна праз праспект. Яшчэ там адна вуліца,
тому што Амстэрдам стараецца за апошнія там уже колькі-то там 10-20 год ўсё больш і больш прыцягваць турызм, дзе прыязджаюць людзі з сем'ямі, каму яны больш грошай выдаткоўвалі на тое, каб прыпыняцца ў гатэлях там з дзецьмі, хадзіць у розныя месцы. Гэта катэгорыя турыстаў нашмат больш прыбытковая для горада, чым той, хто прыязджае там на 50 евро, каб паглядзець у акно на прастытутку, і не толькі в акно паглядзець. І, ну, в прынцыпе, зараз вось мы што праходзілі, ходзім даволі шмат якраз людзей там і сем'ямі, просто там тусуюцца, то бок это, в прынцыпе, это бяспечны раён. 100-500 бараў, нейкіх там на вуліцы, крамы і таксама ёсць і кафешоп. Кафешопамі называюць традыцыйна месца, дзе прадаюць марыхуану, таксама, ну, ці нешта каля таго. Але асноўна так, это марыхуана, але пры гэтым, як бы, чакаецца, што ты туды прыйдзеш і ты яшчэ, там, окей, шакаладку якую здесь, і морожанка вып'еш, каву пап'еш. Таму, да, як бы кафешоп, а калі хочуць сказаць пра месца, дзе кава сапраўды, то гэта ўсё-такі будзе там нейкі кофі-плейс, як-небудзь там як заўгодна па-іншаму назавуць, але гэта ўжо не кафешоп. Ну, пры гэтым так-то бухаюць усё роўна больш. То бок, гэта не нешта, што так уплывае на карціну горада, ось так, істотна. Ну, это пра кафешопы, калі. Пра прастытуцыю, такую аконную прастытуцыю, не ведаю, як это правильно называць, як з'яву, зноўку. Тут менавіта яно, ў першую чаргу, як такая турыстычная, забаўляльная штука, што, умоўна, ў любым горадзе Еўропы ты онлайн знойдзеш сабе ўсё, што захочаш, у любой кантрактнай форме. І паглядзеўшы фота і відэа папярэднія выбраўшы. Тут ж гэта больш як такая традыцыйная штука, умоўна, трошкі лубок, то бок это працуе на сур'ёзную, жанчыны сур'ёзна займаюцца справай. Але ўсё роўна гэта, знаеш, такая традыцыйная штука. То бок, ну, мне няма нейкае меркавання у нейкі бок, ці трэба іх адсюль менавіта прыбраць ці не. Я не супраць, што яны ёсць, калі ім гэта нармальна, для іх гэта этычна. Цікава нейкае для мяне пра сэнсаванне, напэўна, таго месца, дзе я жыву. Пра нейкае такое пачуццё, знаеш, вот якраз, дзе я сябе злавіў, дзе выязджаю вот на Рембрандтспляйн, там пасля працы з офіса, нейкі там 5 вечара, і там на ровары, і тут усюды, а там яшчэ якраз Рембрандтспляйн сама там кофешопаў даволі шмат, і там, знаеш, усе такі на веселье, там турысты ходзяць, хто там падупіш, хто абкурены, хто просто там дзеці, знаеш, на дорожку кідаюцца. Я такі, типу, ну ходзяць тут. І это, знаеш, это такое, знаеш, эмпатыя раптам уключаецца, што, блін, ну ёма, людзі прыехалі просто паглядзець, знаеш, на будынак, дзе я зараз там сядзеў, працаваў, там краснаглазіў, там у ноутбук вырыўся. Блин, ну, мне самому от этого приемно, напевно. Я такое, блин, ну, да, не буду зловаться. Ага. У нас еще есть фрикандель там далей. Ну, это бульбочка якраз. Агулам кухня нидерландская, коли выключить частку, которая про море, то яна даволі беларуская. Все это про бульбачку, мясцо, паліць соусиком, вось майонезиком в нейкай варыяцыі, цыбулькі насыпаць. З пармезанам, то бок гаўдай, нейкай пармезанам, сырам пасыпаць это абавязкова. І нейкі вось такі, тут даволі адмысловы насамрэч майонез, мне падабаюцца, яны такія тлустыя. Не так часто ем, але нешта ў гэтым ёсць. Ну, это фастфуд, это вулічны фастфуд, насамрэч такі стандартны, то бок тут няма нейкай культуры хот-догаў, але вось бульбачкі такой, нават мой першы прыезд тут 10-15 год таму, я помню, што мы яшчэ ў кульках просто бралі бульбу, куды там і соус наліваюць. Это недзе і зараз таксама такое ёсць. Я рады, што Амстэрдам – это мой асяродак, маё атачэнне, пэўна, вось, як горада. То бок, тут вельмі шмат ёсць, ну, проста невядомага да гэтай пары мне, таму што вельмі шмат, вельмі сканцэнтравана такое, всё, шмат усяго дробязяў, вот это кожны там дом, магазинчык, там, кавярні усякія, вельмі шмат. То бок, такога яшчэ чаго адкрываць, але агулам пра вось нейкі сетап жыцця, вот, гэта мой горад, які мне падабаецца.
адна у бары сядзела і пайшоў на таран начны, як гастэлла, як партызан грудзю на кулю дуру, як матросаў закрыць сабой твою амбразуру. Ты замовіла піва, як гром сярод неба. Я зразумеў, ты не тое, што трэба. У нас не будзе вяселля і паездкі ў Балгарію. Я люблю Лідскае, а ты Галітарію. Я не ведаю, калі это будзе выходзіць перадача, но літаральна ў пятніцу, вось на момант, калі мы здымаем, я выпусціў альбом, які насамрэч напісаны быў значнай часткай менавіта тут, у Амстэрдаме. Это ўсё нейкі там мой культурны код, які там у сябе нясу. І яны не толькі пра Беларусь, нават калі там браць нейкія з гэтага альбома, калі вы яшчэ не слухалі, паслухайце, там, напрыклад, ёсць песня «Леммі», якая насамрэч вельмі шмат в першую чаргу пра там сям'ю, і там можна як бы з яе даведацца, як завуць майго дзеда і бабуньку, і пра нейкія дзіцячыя штукі. Яна вельмі шмат менавіта пра мяне, там пра нейкі мой беларускі бэкграунд, але пры гэтым там усё роўна ў ёй ёсць там і Леммі Кілмістер, Моторхед, і Металіка, яшчэ нешта. То бок гэта ўсё такое адлюстраванне, хочацца думаць, што мяне з там беларускім бэкграундам, культурным кодам і з нейкай карцінкай таксама, якая мне зараз ёсць. У той жа Мігрант Сонг гэта ўсё кропкі ад майго дому да Адам Сквер і назад. Як бы у меня была ідэя, которую просто там зудзела, хацелася хутчэй рэалізаваць неяк. І я тады помню яшчэ, што я канкрэтна ў выпадку там за Мігрант Сонг, што я ездзіў тады на выходныя на фэст, падаецца, на пінк-поп нідерландскі на некалькі дзён. Там з Red Hot Chili Peppers, Пінкі, Робі Вільямс і всякае такое. Вярнуўся ў нядзелю пасля абеда і хацеў да вечара паспець, пакуль светла зняць. Слімак проста каля дома здымаўся, там натуральна там суседнія вулачкі, далёка не хадзіў. Ну і зараз тое, што раблю там, это таксама нейкія такія вулічныя эксплорейшн, на ровары паездзіць па Амстэрдаму, ці каля дома проста вось у мяне было, дзе я там здымаў адным кадрам усё відэа. Ну, мне цікава здымаць, мне цікава самому монтаваць, калі там ёсць яшчэ нейкая монтажная частка. Адзінае, што я дальтонік і мне складана з калар-карэкцыяй, і я навогул на это раней не звяртаў увагі, і той жа там Мігрант Сонг таксама, там нічога як бы нема, просто вот яно знята як ёсць, і ўсё, і нарэзана. Але монтаваць мне падабаецца, мне падабаецца прыдумаць нейкую візуальную частку, бок яшчэ нешта буду рабіць такое. І вось я тут, як вялікая банда, спяваю мінорную песню эмігранта, а мог бы спяваць там, дзе лямпачка не гасне, бадзёры марш беларускага вязня. І вось я тут, як вялікая банда, спяваю мінорную песню эмігранта, а мог бы спяваць там, дзе лямпачка не гасне, бадзёры марш беларускага вязня. Таксама тое, што я тут аказаўся адзін, без гурта, падштурхнула такое пачуццё цалкам адказнасці за тое, калі я хачу, каб выйшла нейкая песня, толькі мне тут самому аднаму трэба нешта зрабіць для таго, каб яна выйшла. І вот той якраз альбом, першы амстэрдамскі, там ён якраз цалкам я там дэмкі зрабіў тут у першую чаргу самы, далей вот там і Макс вельмі шмат падключыўся, і мы там як бы працэсе замяркоўвалі, але гэта было даволі шмат, дзе пра асабістую адказнасць. То бок, ну, штуршок быў. Я думаю, я быў у Беларусі, не выпусціў бы там 2 альбомы за 3 гады і яшчэ доўга сядзеў бы там без запісу. То бок, для мяне эміграцыя это, нягледзячы на ўсё, вось, выключна па нейкаму там унутранаму, напэўна, развіццю, росту, это найлепшыя гады жыцця, ўсё роўна. Таму што я навучыўся прафесійна шмат такім штукам, чым просто за кошт таго, што больш экспоўжа, як бы, больш бачыш, як хто што робіць. Больш стаў упэўнены ў сабе ў плане таго, што я сам там прафесійна раблю варты і там музычна ў тым ліку, спартыўна, фізічна. То бок гэта ўсё даволі такі якасны фон для якасных нейкіх там змяненняў. То бок было цяжка, але не таму, што эміграцыя. Вось я тут, як вялікая банда, спяваю